эфіры Белсату кароткае выданне навінаў серады 27 лістапада. У студыі для вас працуе Александр Баразенко і вось галоўнае на гэтую хвіліну. Візіт пад воклічы пратэстаў і гукі страляніны. Лукашенко працягвае паездку ў Пакістан. Сёння узурпатар правёў закрытую сустрэчу з камандуючым сухаземнымі войскамі краіны. Лукашенко таксама нефармальна сустрэўся з сям'ёю пакістанскага прэм'ера Шебгаза Шарыфа. Сярод прысутных на ёй быў і Наваз Шарыф, былы прэм'ер і брат дзейнага кіраўніка краіны. Наваза Шарыфа адхілілі ад улады ў выніку карупцыйнага расследавання ў 2017-м. Яму завочна прысудзілі 10 гадоў турмы. Візіт Лукашэнкі праходзіць на фоне няспынных пратэстаў у краіне, ды іх брутальнага здушэння. Дэманстранты патрабуюць вызваліць з турмы яшчэ аднаго былога прэм'ер-міністра, а цяпер лідара апазіцыі Імрана Хана. У Ісламабадзе блакуюць інтэрнэт, мітынгоўцы перакрываюць дарогі. У выніку кровапралітных сутычак з паліцыяй загінулі прынамсі 6 асобаў. Найлепшую кнігу беларускай прозы назвалі ў Гданьску. Там уручылі прэмію імя Ежы Гідройца за творы, выдадзеныя ў мінулым 2023 годзе. Валентин Акудович. Выдавецтва Логвінаў. Сёлетні уладальнік гран-пры эсэіст і філосаф Валентин Акудович з кнігаю «Трэба уявіць Сізіфа шчаслівым». У тройцы пераможцаў таксама кнігі Ганы Янкуты і Змітра Бартосіка. Сёлета ў доўгім спісе прэміі былі прэзентаваныя 10 кніг, а не 12, як звычайна. Арганізатары звязваюць гэта з экстрэмальным становішчам, у якім айчынная літаратура апынулася пасля 2020 года. Гэтак сёлета на конкурс было пададзена ўтрая меней твораў, чымся у 2020-м. У Менску пад коламі цягніка загінуў мужчына. Трагедыя адбылася напярэдадні ўвечары на прыпынку Курасоўшчына. 58-гадовы мужчына ішоў па рэйках, калі заўважыў цягнік. Ён паспрабаваў адбегчы, але не паспеў. Абставіны здарэння высвятляюць следчыя. Каб заставацца ў курсе падзеяў, чытайце Белсат у Telegram. У левым верхнім куце экрану выбачце QR-код. Наведзіце на яго камеру вашага смартфона і пераходзьце па спасылцы. Там самыя аператыўныя навіны. Калі для вас гэта бяспечна, падпісвайцеся на наш Telegram. Таксама раю не забывацца пра нашу старонку belsat.eu. Амаль 100 беспілотнікаў цягам ночы выпусцілі акупацыйныя расійскія войскі па тэрыторыі Украіны. Але, як сцвярджаюць ва ўкраінскім генеральным штабе, ніводзін з 89 шахедаў не дасягнуў цэляў. 36 былі збітыя сіламі паветранай абароны. 48 зніклі з радараў у выніку працы сродкаў радыёлакацыйнай барацьбы, а яшчэ 5 дронаў зышлі ў бок Беларусі, Расіі і акупаваных ёю тэрыторыяў. У выніку падзення абломкаў збітых беспілотнікаў пацярпелі прынамсі 2 чалавекі ў Кіеве. Аднаго з іх шпіталізавалі. Пра гэта паведаміў мэр украінскай сталіцы Віталій Клічко. У адным з паселішчаў вобласці ударную хвалю вынесла вокны ў 18 кватэрах і 3 офісных памяшканнях, а ў 4 прыватных дамах пашкоджаныя дахі і дзвері. У Башкірыі ахова аднаго з заводаў «Газпрома» адкрыла агонь па цывільным самалёце, пераблытаўшы яго з украінскім беспілотнікам. Уначы ў горадзе Салават, што аддалены на 1200 кіламетраў ад мяжы з Украінаю, прагучаў сігнал паветранай трывогі. Мясцовыя медыі паведамлялі аб працы паветранай абароны. У выніку парушальнікам спакою стаўся не украінскі беспілотнік, а звычайны кукурузнік, самалёт Ан-2, што заляцеў у забароненую зону. У выніку абстрэлу самалёта яго пілот не пацярпеў. Як паведамілі ў расійскім міністэрстве абароны, за ноч сілы паветранай абароны перахапілі 22 украінскія беспілотнікі над Белгародскай, Воронежскай, Курскай, Бранскай і Смаленскай вобласцямі. Мінус 1 пункт эскалацыі. Раніцаю уступіў у моц рэжым спынення агню паміж Ізраілем і ліванскую групоўку Хізбула. Апошнія гадзіны да замірэння бакі выкарысталі для нанясення ўзаемных удараў. Баевікі Хізбулы заявілі, што запусцілі беспілотнікі па вайсковых аб'ектах у Тель-Авіве, а ізраільская армія нанесла авіаудары па аб'ектах групоўкі ў прадмесці Бейруту. Згодна з умовамі перамір'я, Ізраіль выведзе войскі з Лівану за 60 дзён. Хізбула пакіне памежныя раёны, што пяройдуць пад кантроль рэгулярнай ліванскай арміі. Ізраільскі прэм'ер-міністр Беньямін Нетаньяху падкрэсліў, што дзеянні Хізбулы могуць паўплываць на працягласць перамір'я. Любыя спробы ўзбраення групоўкі будуць лічыцца яго парушэннем. У Грузіі кіроўная партыя «Грузінская мара» назвала свайго кандыдата на пасаду прэзідэнта. Ім стаўся адзін з лідараў партыі «Сіла народу», сатэліта грузінскай мары Міхаіл Кавелашвілі.
Імя 53гадовага былога футбаліста у якасці кандыдата назваў на брыфінгу лідар грузінскай мары алігарх Бензіна Іванішвілі. Кавелашвілі і ягоная партыя вылучаюцца рэзкімі антызаходнімі заявамі нават на фоне грузінскай мары, чыю палітыку называюць прарасейскаю. Менавіта дэпутаты сілы народу унеслі ў парламент скандальны закон аб замежным уплыве, што стаўся прычыною шматтысячных пратэстаў і справакаваў у краіне палітычны крызіс. Выбары прэзідэнта Грузіі сёлета пройдуць 14 снежня паводле новай сістэмы. Яго абярэ калегія выбарнікаў, дэпутаты парламенту, дэлегаты вярхоўных саветаў Абхазіі і Аджарыі ды муніцыпальныя дэпутаты. Галасаванне пройдзе ў будынку парламенту. Калі спатрэбіцца другі тур, ён пройдзе ў той жа дзень. Дзейная прэзідэнтка Саламе Зорабішвілі выступае супраць палітыкі кіроўнай партыі, ды ўзначаліла пратэст апазіцыі супраць, як сцвярджаецца, фальсіфікаваных вынікаў кастрычніцкіх выбараў у парламент. І гэта былі ўсе навіны ў нашым кароткім выданні. Падрабязней пра галоўныя падзеі дня з каментарамі і аналітыкаю распавядуць мае калегі ў вечаровым інфармацыйным эфіры Белсату. Я ж на гэтым з вамі развітваюся. Калі вы глядзіце нас на Ютубе, заклікаю ставіць лайкі, каментаваць і дзяліцца нашым выданнем, каб яго пабачыла як мага болей гледачоў. Але не забывайцеся на ўласную лічбавую бяспеку. Беражыце сябе і заставайцеся з Белсатам.